Цэнтралізаваная інфармацыйная сістэма аховы здароўя – гэта агульная сетка з базай дадзеных па ўсіх пацыентах, якія пражываюць у Беларусі. Яна ўключае ў сябе некалькі падсістэм. Адна з найважнейшых – электронная медыцынская карта пацыента, якая будзе змяшчаць усю інфармацыю аб чалавеку. Незалежна ад таго, дзе пацыент здаў аналіз або прайшоў дыягностыку, у дзяржаўнай або прыватнай медустанове вынікі будуць неадкладна заносіцца ў яго персанальнае дасье. Калі, да прыкладу, вы вырашыце памяняць горад ці паліклініку, то новы лекар будзе мець усе дадзеныя аб вашых папярэдніх абследаваннях. Звесткі будуць даступныя арганізацыям аховы здароўя па пэўных правілах і з улікам усіх патрабаванняў бяспекі. Централизованная система Министерства здравоохранения предполагает серьезные шаги по сохранности персональных данных, по защите конфиденциальной информации. То есть все, кто работает в медицинской информационной системе, имеют разный уровень доступа туда. Например, средний персонал – это один уровень доступа, это только паспортная часть, это установочные данные пациента и все. Средний медицинский работник не может посмотреть никакие сведения, которые ему не положены по уровню доступа. Врач имеет право доступа к диагнозам, к назначенному лечению, к каким-то обследованиям, все для выполнения своих функций. Поэтому здесь переживать и волноваться, что будет какая-то утечка данных или использование ее не в тех целях, в которых нужно, совершенно это не получится. Для пацыента працоўнай прыладай будзе асабісты электронны кабінет, які ўжо працуе ў тэставым рэжыме. Там можна паглядзець дадзеныя сваёй медкарты, запісацца на прыём да ўрача-спецыяліста, замовіць выпіс электронных рэцэптаў або выпіс з медыцынскіх дакументаў. Каб увайсці ў кабінет першы раз, трэба зарэгістравацца на сайце Медпартал. Усе падрабязныя інструкцыі па наладзе доступу можна знайсці ў раздзеле рэгістрацыі на партале. Апроч электроннай медыцынскай карты у асабістым кабінеце ёсць дзённік здароўя, дзе карыстачы могуць самастойна фіксаваць асноўныя паказчыкі свайго стану. Гэтыя звесткі сістэма прааналізуе і выдасць рэкамендацыі, калі значэнні не укладваюцца ў норму. Таксама яны дапамогуць лекару пры правядзенні вочнага прыёму і прызначэнні лячэння. На самом деле это очень удобно, потому что человек, придя на прием, не всегда помнит даже, какие он препараты постоянно принимает, не всегда помнит, какие у него есть аллергические реакции. Там в личном кабинете эта вся информация будет храниться и будет доступна. И если что-то человек забыл, он может свой личный кабинет открыть у врача на приеме. Эта опция доступна также с мобильного устройства, и там эта информация будет. Все, что касается медицинских сведений, это загружают учреждения здравоохранения туда. То есть те исследования, которые пациенту проводили, они будут туда подгружаться уже системой Министерства здравоохранения, и пациент их будет видеть. И свои анализы, и осмотры врачей, и диагнозы свои, все. Эта опция будет доступна. Это очень удобно для врачей-специалистов и удобно и для пациентов в том числе, потому что в перспективе это избавит нас от бумажных носителей. Салігорская ЦРБ ўжо інтэгравалася ў цэнтралізаваную інфармацыйную сістэму аховы здароўя. Да яе падключаны ўсе медустановы бальніцы, кожнае працоўнае месца ў горадзе і ў сельскай мясцовасці. Цяпер ЦРБ перайшла на новую лакальную медыцынскую інфармацыйную сістэму, што дазваляе хутчэй праводзіць работу па ўнясенні звестак аб пацыентах у агульную базу даных. Гэтым зараз займаюцца на ўсіх узроўнях. У рэгістратуры ідзе рэгістрацыя пацыентаў у цэнтралізаванай сістэме і занясенне іх пашпартных дадзеных. Кабінеты дыспансерызацыі і прышчэпачныя напаўняюць медкарту наяўнымі ў іх дадзенымі. Тэрапеўты дадаюць звесткі аб наведваннях, дыягназах і абследаваннях. Працэс не хуткі, таму поўны пераход на лічбавыя медкарты запланаваны на 2030 год. Пакуль жа ўсе дадзеныя, каб пазбегнуць іх страты, дублююцца і на папяровых носьбітах.